Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ми раді знову зустрітися з вами у телекав'ярні «Вечірній Віцебськ». Всім добрий вечір. Сярджук, як завсёды. Прыемна тебе бачыць. То ўзаемна. І сёння чацвер у нас. А што гэта значыць? А гэта значыць, я думаю, што ўсе ўжо ведаюць, што калі чацвер, то мы працягваем курсы па гісторыі Віцебска. Ну а сёння наша тэма... Цікавая і нечаканая тэма для многіх. Я так думаю, што сёння мы пагаворым пра мытню. Пра гісторыю мытні. Пра гісторыю мытні. Будзем пачынаць. Зараз афіша, спачатку а потым афіша, гісторыя. А потым ужо гісторыя мытні. Музей истории частного коллекционирования приглашает на выставку произведений медальерного искусства Яниса Струпулиса «100 медалей». Янис Струпулис – всемирно известный латышский скульптор, медальер и графический дизайнер. Диапазон его творчества достаточно широк. От медалей, посвященных городам Латвии, всемирно известным деятелям науки, культуры и искусства, до государственного герба Латвии и дизайна современных денег. Выставка открыта с 10:00. Золотое кольцо Витебска Двина представляет персональную выставку вышивки Ларисы Колесниковой «Душа с душою говорит». Автор выставки долгие годы радует родных, знакомых и зрителей своим творчеством. На выставке автор представляет 53 картины, среди которых живописные сельские и городские пейзажи, цветочные композиции и красочные букеты, жанровые сцены и копии произведений мировой живописи. Выставка работает с 10:00. Витебский художественный музей приглашает на выставку текстиля Евы Круменя. Ева Круменя – профессор Латвийской академии художеств, руководитель кафедры текстиля. Свои гобелены автор создает с использованием таких необычных материалов, как полиэтиленовая пленка и пластмасса. Художница выбирает материалы, не имеющие художественной ценности сами по себе, и придает им значимость, создавая уникальные философские текстильные картины. Открытие состоится в 16:00. Яшчэ раз добрый вечер, шановныя телегледачы. Мы нагадваем, што сёння гаворка ў нас пойдзе пра гісторыю мытні. Прыватнасці, я так мяркую, што ў Віцебску. І сустракайце нашага госця, заўсёднага госця, нязменнага. Гэта Дзяніс Юрчак, кандыдат гістарычных навук, дацэнт. Дзяніс, добрый вечар. Добрый вечар. Ну і што ж, як заўжды, з чаго ўсё пачыналася? І адкуль можа слова нават такое? Ну, пачалося ўсё з таго, што Анатолий Миколаевич сказаў, я сёння на эфір не прыйду. Дулаў, который Анатолий Миколаевич. Таму запланаваную раней тэму, якая датычылася прыняцця хрысціянства на беларускіх землях і на Віцебшчыне, і на Полашчыне, у тым ліку прыйшлося адкласці, і прыйшлося вось прыгадаць, што ў верасні нашы мытнікі святкавалі сваё свята чарговае. І ўвогуле, што гэта даволі унікальная з'ява мыта. Мытня цесна звязаная з Віцебскам, таму што у нас ёсць што прыгадаць. Больш таго, мы казалі пра тое, што нават горад чымсьці абавязаны магчымасці, горад, яго з'яўленне абавязана магчымасці збіраць вось гэтыя мытныя зборы, таму што на валоках гэта было прасцей за ўсё зарабіць. Ну гэта ўсё той жа, ужо неаднаразова узгаданы намі шлях з варагу грэкі. Шлях з варагу грэкі. Хаця наконт мыта, калі ўсё ж такі прагучала, што адкуль з'яўляецца слова даволі старажытнае, шырока ўжывалася сярод нашых продкаў на ўсёй тэрыторыі старажытнай Русі. Праўда, ёсць адна акалічнасць, усё ж такі слова запазычанае. Яно паходзіць з нямецкага «маут». Нямецкага я на вялікі жаль не ведаю, таму наколькі я правільна гэта прамаўляю. Нямецкі ведаю на аснове нямецкага кіно. Добрага кіно, таму толькі Хэнде Хох там і Ніхт Шисен. Але слова перакладаецца як гандлёвая пошліна. Таму у тым жа сэнсе, хутчэй за ўсё з першымі вікінгамі, якія прыйшлі сюды, яны прынеслі сваю тэрміналогію, таму што памятаем, што скандынавы, яны ўсё ж такі з германамоўнай сям'і, таму слова адтуль прыйшло ў наш абіход і ў беларускай мове па сённяшні дзень захоўваецца. Наконт самой традыцыі збірання мыта, слова мыта часцей за ўсё ўжывалася у розных значэннях, таму што калі мы чытаем гістарычныя дакументы, з аднаго боку можна разглядаць як правазная гандлёвая пошліна, тое, што зараз ёсць. Але з другога боку вельмі часта словам мыта называлі ўсе пошліны, якія плацілі тыя ж гандляры ў гарадах.
Таму у дакументах вельмі часта цяжка разабрацца, што непасрэдна ў дадзеным выпадку маюць на ўвазе. Таму тут ёсць акалічнасці, і на гэта варта звяртаць увагу. Мы будзем, напэўна, казаць, што, напрыклад, асобныя гісторыкі лічаць, што мыта прыносіла ледзь не асноўную частку даходу Вялікаму княству літоўскаму, дзяржаўнаму. Дзяржаўны бюджэт, па сутнасці, гэта асноўная частка грошай ішла. Хаця той жа Віктор Астрога, вядомы беларускі гісторык, які займаўся гэтым пытаннем, кажа, што, здаецца, ён 15% называюць прыкладна. Але, ізноў ж такі, што браць за аснову? Калі мы мытам будзем называць усе пошліны, таму гэтую даходнасць можна значна павялічваць. Так што такія агаворка, якую трэба было зрабіць перад тым, як увогуле пра гэта казаць. Адкуль паходзіць традыцыя мыта? Ёсць верагодна, што калі тыя людзі, якія пражывалі на тэрыторыі Беларусі, знаходзіліся на ранніх стадыях развіцця, ну, па сутнасці, яшчэ ў пераддзяржаўны перыяд, яны неаднаразова сутыкаліся з замежнымі гандлярамі, якія ўсё ж такі выкарыстоўвалі будучы старажытны шлях з варак у грэкі, магчыма, асвойвалі яго толькі. Ну, зразумела, дзеля таго, каб заручыцца падтрымкай мясцовых плямёнаў, дзеля таго, каб забяспечыць сабе гарантыі бяспекі на чужой тэрыторыі, трэба было прынесці ахвяру. Умоўна. Ну, трэба было заплаціць, даць падарункі, каб мясцовы правадыр быў задаволены і тым самым гарантаваў бяспеку па ўсёй тэрыторыі знаходжання яго племені. Гэта традыцыя, магчыма, паступова перарастае ўжо не проста ў звычай, яна становіцца своеасаблівым гандлёвым звычаем і прававым звычаем і становіцца ўжо рэальнай з'явай, якая шырока была распаўсюджана на ранняй стадыі ўзнікнення дзяржаўнасці, у тым ліку на беларускіх землях. Таму традыцыя сягае даволі глыбока. І пра яе можна прыгадваць ужо з самага моманту ўзнікнення дзяржаўнасці. Больш таго, з мытам нашыя продкі былі добра вядомы, таму што калі тыя ж кіеўскія князі, ну, будзем больш шырока браць, будзем усё ж такі браць усю тэрыторыю рассялення ўсходнеславянскіх плямёнаў і тыя дзяржаўныя ўтварэнні, якія знаходзіліся на гэтых землях. Калі падпісваліся дагаворы з Візантыяй, зразумела, там указваліся даволі вялікія льготы, напрыклад, асабліва ў першай дамове 907 года, калі гандлярам Кіеву і гандлярам з Кіева даваліся безмытная, па сутнасці, магчымасць гандляваць на тэрыторыі Візантыі. Больш таго, іх ледзь не забяспечвалі пражыванне на працягу, здаецца, 6 месяцаў, плюс яшчэ можна было наведваць бясплатна бані, лазні ў Візантыі. А гэта ўжо даволі сур'ёзна на той момант. Карці, безвізавы і гэта беспошлінныя прыцягненне турыстаў з кіеўскай зямлі, але ўлічваючы, што перыядычна у пагадненнях з Візантыяй прыгадваюцца і крывічы, магчыма, і выхадцы з нашых зямель маглі, ну, па меншай меры, яны, зразумела, сутыкаліся з гэтымі традыцыямі, ведалі, што гэта такое. Хаця дакументальна пацвердзіць вельмі праблематычна. Больш таго, ужо ў пазнейшых дагаварах вось гэтыя льготы, такія сур'ёзныя, яны губляюцца. Тады ўжо, ну, геапалітычнае становішча змянілася, ўжо на іншых умовах падпісвалі гэтае пагадненне. Тым не менш, слова «мытнікі» таксама звыклае зараз для нас, яно ўжываецца крыху пазней, яно ўжываецца ўпершыню ў прастраннай рэдакцыі «Рускай правды». Гэта значна пазней, але гэта ўжо сведчыла пра тое, што пэўны апарат для забяспечання збору мыту існаваў. Існаваў у той же самай старажытнай Русі, адпаведна, у тых дзяржаўных утварэннях, якія знаходзіліся на яе тэрыторыі. Ну і, дарэчы, наконт значэння збору мыту, той же самы шлях з варак у грэкі, асабліва валокі, дзякуючы якім Віцебску многім і мае вялікае значэнне. На валоках, хутчэй за ўсё, знаходзіліся так званыя валоцкія цеўны. Яны банальна былі адказныя, гэта былі прадстаўнікі мясцовай адміністрацыі, дзяржаўнай адміністрацыі, яны падпарадкоўваліся непасрэдна князю, і яны забяспечвалі збор правазных пошлін з тых гандляроў, якія праязджалі па старажытным шляху. Ну, а дзе гэта зрабіць, як не на сухапутным? Там, дзе увогуле тавар хутчэй за ўсё разгружаюць, ці перацягваюць, ну, гэта ў залежнасці ад таго, якой версіі мы будзем прытрымлівацца адносна функцыянавання старажытных волакаў, але вось сам факт, што гэта месца, дзе прасцей за ўсё было здымаць мытную пошліну. Хаця
Як паказвае практыка, наш народ заўсёды ўмеў гэта рабіць. Таму у перыяд Вялікага княства Літоўскага былі факты, калі феадалы нават рэчкі перагарошвалі. Яны проста перацягвалі які-небудзь вялікі ланцуг, які нельга пераадолець. І, адпаведна, за тое, каб пераплысці праз гэты ланцуг, трэба было заплаціць. Механізм просты, а затое вельмі надзейны. Дзяржава з гэтым змагалася, безадказна працуе. І заўсёды, і вось на працягу ўсіх часоў гэта было абавязкова плаціць гэты мыт. Ці можна было, рызыкуючы сваім жыццём, рызыкуючы таварам, праплыць, але не плаціць тут? Ну, рызыкаваць заўсёды можна было, і кантрабанда таксама Існавала. Піраты і У кантрабандысты. сучасным разуменні гэта заўсёды існавала. Ну, пытанне, ланцуг не просто так не пераплывеш. І зноў ж такі, адна справа сутыкнуцца з мясцовым феадалам, дробным феадалам, калі гаворка вядзецца пра Вялікае княства Літоўскае, там са шляхтай змагацца прасцей, чым змагацца з дзяржавай. Калі ўжо мы не будзем плаціць дзяржаве, ну, прабачце, мы банальна не даплывем да канца. Нездарма якраз за гэтыя шляхі змагаліся. Чаму Віцебск меў такое значэнне вялікае? І чаму гэта, калі ўсё ж такі Яраслаў Мудры перадаў яго свайму пляменніку Брачыславу, гэта падарунак, гэта курыца, якая нясе залатыя яйкі, па сутнасці. Ад такога адмаўляцца нельга. Так што гэта сведчыла тое, што паміж імі даволі добрыя адносіны і, па меншай меры, гэтыя адносіны гарантаваны чымсьці эканамічнай састаўляючай. Ну, дарэчы, наконт памераў, памеры былі розныя, і, дарэчы, вось калі мы зноў ж прыгадалі гэты час, першае заканадаўства, якое датычыцца мытных пошлін і ўздымання мыту ў Еўропе, з'яўляецца таксама ў пачатку 10 стагоддзя. І славяне з ім маглі сутыкацца на Дунаі. Таму ізноў ж такі гэта традыцыя паступова хутчэй за ўсё была запазычана тут. Ніякіх нормаў асабліва не існавала, але як паказвае практыка збору правазных пошлін на тэрыторыі хазарскага каганату, Візантыі, ёсць верагоднасць, што хутчэй за ўсё плацілі дзесяціну ад кошту тавару за права праплысці. Праўда, ёсць умова, калі ўсё ж такі шлях быў вялікі, наколькі гэта эканамічна мае сэнс тады перавозіць тавары. Ну, калі гандлявалі, значыцца, гэта было выгадна. Так, наконт далейшага развіцця мытнай справы, на што яшчэ хацелася б звярнуць увагу, ну, канешне, галоўная артэрыя, якая была цесна звязана з Віцебскам, з жыццём горада і ўвогуле з усёй Віцебскай вобласці, гэта Дзвіна, таму і Полацка, і Віцебск. Такі вялікі інтарэс і ўяўлялі у тым ліку для суседзяў, як у эканамічным плане. Нездарма горад і адзін і другі горад прыгадваецца ў гандлёвай грамаце Смаленска з Рыгай і Готскім берагам у 1229 годзе, і там якраз гаворка вядзецца ўжо пра пэўныя падатковыя, у тым ліку мытныя ільготы для гандляроў, таму што Сістэма развівалася гэтая мытная, так? Сістэма развівалася дзеля таго, каб зацікавіць, прыцягнуць сюды, у тым ліку замежных гандляроў, таму што гэта рынак. Трэба даваць пэўныя ільготы, і калі яны сюды прыходзяць, яны прыносяць сюды і грошы. І прыносяць грошы, і трацяць грошы. І трацяць грошы. Ну, наконт просто цытаты. «Немчинь уже не надо мне никакого мыта из Смоленска и до Рыги, а из Рыги и до Смоленска. Так уже и Русину не надобе мыто». Што гэта азначае? Гэта азначае, што па дагаворы Дзвіна, па сутнасці, становіцца свабоднай для гандляроў з Рыгі і Готскага берагу, якіх тут называюць немцамі. Яны свабодна могуць гандляваць па ўсёй Дзвіне. Ну, адпаведна, жыхары Полацка, Віцебска і Смаленска, ад імя якіх падпісваўся гэтая дамова, гэты дагавор, таксама вызваляліся ад мытных пошлін па Дзвіне. А гэта ўжо садзейнічала актывізацыі гандлю. Дарэчы, гэта называецца duty-free. Ну, гэта ільготы мытныя, падатковыя, якія актыўна ўжываліся ў той час. Ну, дарэчы, наконт ільготаў мы крыху пазней пагаворым, таму што тут можна шмат чаго казаць. А на што былі вось гэтыя пошліны? Яны першую чаргу ішлі ў дзяржаўную казну ці ў казну князя. Гэта ўсё
Асноўны доход, асноўны здабытак якраз для дзяржаўнай улады. Таму Ну, калі браць, мы зараз кажам пра вось гэты шлях як дзвіну, акрамя гэтага былі, скажем так, сухапутныя нейкія кантрольна-прапускныя вось гэтыя пункты. сухапутныя шляхі былі, і сухапутны збор таксама вёўся, таму што мы там магло быць водная і сухапутная, і ўвогуле там даволі складаная сістэма разнастайных мытаў. Ну, калі банальна зачытаць тыя розныя пошліны, якія існавалі на той момант, у першую чаргу іх можна класіфікаваць і падзяліць на праезджыя, адпаведна, за права праехаць і праплыць па чужой тэрыторыі. Платныя дарогі. І гандлёвыя. Ну, наша сістэма тут адпачывае на фоне таго, што было раней, просто каб прадпрымальнікі ў першую чаргу ведалі, што трэба было плаціць. Так, мыт. Асноўная пошліна за правоз тавару. Пасажаная. Гэта ўзымалася ад велічыні воза. Галаўшчына. Пагалоўная подаць на ўсіх гандляроў за іх суправаджэнне. Маставое, за праезд праз мост. Вось, і быццам бы яно ішло. Можа, дарэмна мы агучваем гэта. Яно быццам бы ішло на падтрыманне гэтага масту ў адпаведным стане, праўда, у сярэднявеччы перыядычна, і на гэта таксама скардзіліся і не аднойчы, што феадалы вельмі часта будавалі масты паўсюдна, дзе яны не патрэбны. Дзе можна канавы проста пераехаць. Не, трэба было пабудаваць мост, бо за гэта былі падставы дзеля таго, каб сабраць грошы. Ну, я просто не буду пералічваць, таму што тут пералік, тут яшчэ каля 20 пунктаў, і ўсё актыўна ўжывалася на той момант. Ну, все таксама не ёсць гэта пятно за кляменне коней пры продажу. Вось таксама свальная за разгрузку тавару. І тут пералік вельмі вялікі, сапраўды дзяржава ўмела. Прабачце, аб'ехаць не было зручней, вось калі столькі існавала ўсяго. Ваня, ты ж разумееш, а куды аб'ехаць, калі паўсюль мосты панабудавалі і паўсюль нейкі пераправы? Не, ну аб'ехаць можна было, але трэба ўлічваць ізноў ж такі, што асабліва ў часы Вялікае княства Літоўскае той жа шляхціц, асабліва калі ў яго ёсць, ну, умоўна, калі гэты шляхціц мае больш высокі сацыяльны статус, у яго ёсць, можна сказаць, сваё войска з больш дробных шляхціцаў, яны банальна могуць не гарантаваць гэты праезд, а проста пад выглядам нападу разбойнікаў там арганізаваць напад, і вось ён варыянт. Хаця і аб'язджалі, і пра гэта таксама звернем увагу, таму што кантрабанда актыўна вялася, асабліва калі гаворка вялася не пра вось гэтыя уведзеныя феадаламі, прычым вельмі часта незаконна уведзеныя феадаламі мыты і іншыя пошліны, а калі вялася пра дзяржаву. Дзяржава паўсюдна паставіць ураднікаў не магла, і адсюль былі пэўныя акалічнасці. Калі казаць пра 13 стагоддзе, тут былая традыцыя збірання мыта і ўвогуле гандлёвых пошлін, якая існавала ў старажытнай Русі, яна змяняецца ў сувязі з тым, што частка старажытнай Русі паступова апынулася пад татарскім гнётам. І, адпаведна, тут з'яўляецца новая традыцыя, якая па сённяшні дзень адлюстравана ў рускай мове. З'яўляюцца такія словы, як таможня і таможаць. Гэта ўжо з татарскай мовы. Гэта ўжо ідзе якраз дзякуючы татарам. Слова тамга – гэта пячатка. Пячатка, якую, па сутнасці, пламбіравалі, апячатвалі тавары. Гэта азначае, што гэтыя тавары былі яны дагледжаны, і за іх было аплочана. Прычым рабілася гэта ўсё якраз у тых месцах, дзе гэта ўсё рабілася, таможнях, дзе непасрэдна тавар таможылі. І вось гэтыя словы актыўна ідуць ва ўжытак у рускай мове, але нас гэта традыцыя не закранула, і ў Вялікім княстве Літоўскім, затым у Рэчы Паспалітай слова мыта і мытня актыўна выкарыстоўвалася ў далейшым, існавала свая цэлая сістэма, таму гэтае слова і засталося. Старажытна-рускі такі элемент, запазычаны з нямецкай мовы, але ён застаўся на тэрыторыі Беларусі ў беларускай мове непасрэдна ў абіходзе. Да з'яўлення ўжо сучаснай Рэспублікі Беларусі, да з'яўлення нашай мытнай службы сучаснай. Калі казаць пра далейшую эвалюцыю, у Вялікім княстве Літоўскім фарміраванне мытнага права і мытных традыцый, гэта таксама даволі працяглы працэс, таму што першыя вякі існавання дзяржавы гэта па сутнасці захаванне старажытна-рускіх традыцый.
Нездарма мы можам нават прасачыць, што тое, што было характэрна для старажытна-рускага звычаёвага права, што зафіксавана ў рускай праўдзе, яно вельмі у многім перакачавала і ў раннія нарматыўна-правыя акты Вялікага княства Літоўскага, і нават сляды гэтага мы вельмі добра бачым у статуце. Хаця, зразумела, гэта ўжо дакумент зусім іншай эпохі, з улікам дасягнення прававой думкі свайго часу. Але традыцыя старажытна-руская, яна працягвалася, як і ў сістэме ўлады. Што змяняецца тут і калі гэта становіцца заўважна? Хутчэй за ўсё, сістэма ўздымання мытаў змяняецца пры правядзенні адміністрацыйнай рэформы князем Вітаўтам. Калі ён пачынае праводзіць цэнтралізацыю ўлады, калі ён пачынае ліквідаваць удзелы, калі ён пачынае перадаваць гарады сваім намеснікам, адначасова ён вызначае тыя мытныя ільготы, ці умовы ўжывання мыту адносна гэтай тэрыторыі, адносна жыхароў гэтых гарадоў. На вялікі жаль, ранніх прывілеяў, ранніх грамат, якія даваліся гарадам, не засталося. Таму сказаць дакладна так ці не мы не можам. Адзінае, што мы можам карыстацца больш познімі дакументамі, у якіх звычайна маюцца спасылкі на раней выдадзеныя граматы. Напрыклад, у грамаце полацкай зямлі 1547 года гаворыцца, што за жыхарамі, за палачанамі захоўваюцца ўсе тыя ж ільготы, у тым ліку мытныя, якія мелі ад предкаў нашых вялікіх князей, ад великага князя Вітаўта і Жыгімонта і Скіргайла. Вось ёсць спасылка да больш старажытных дакументаў, а гэта ўжо дазваляе... І яны гэтыя ільготы захоўваліся? Яны захоўваліся, яны проста перапісваліся ў новым дакуменце. Магчыма, штосьці дапаўнялася, змянялася, але пацвярджалася ўсё, кожны раз пацвярджалася новым князем. Гэта такі прававы механізм, які існаваў. Калі іншага заканадаўства, па сутнасці, у дзяржаве не было. Другі від дакументаў, дзе мытныя правы вызначаліся, гэта тыя ж прывілеі на магдебургскае права гарадам. Там таксама прапісваліся, асабліва прапісваліся цяпер ужо не для жыхароў тых ці іншых зямель, а для жыхароў канкрэтных населеных пунктаў, гарадоў. Таму гэта мы можам... Мы ўжо таксама казалі пра нашай магдебургскае права і віцебскае права. Калі чытаць дакументы, там мыта прысутнічае. Таму жыхары полацкай, жыхары віцебска карысталіся шырокімі правамі, у тым ліку ў гандлі па ўсёй тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага. Тым не менш, у часы Вітаўта сістэма змяняецца, і ў часы Вітаўта з'яўляюцца, па-першае, з гэтага часу паступова фарміруецца і сама структура, з'яўляюцца мытні. У сучасным разуменні гэта асноўныя пункты, прычым дзяржава была падзелена ў залежнасці ад кантролю, якая мытня кантралявала тую ці іншую тэрыторыю, праўда, называлася гэта не мытня, гэта называлася мытная камора. Слова камора шырока ўжывалася на той час у дачыненні да пэўных дзяржаўных устаноў, асабліва раскіданых па тэрыторыі. Адпаведна, больш дробныя установы, якія падпарадкоўваліся асноўнай каморы, былі падкаморкамі. Ужывалася ў тым ліку і мытная варта, віжы, якія сачылі за тым, каб кантрабанда не ішла, каб асноўны тавар усё ж такі ішоў праз асноўную мытню. У гэты ж час актыўна пашыраецца, мы па меншай меры можам зафіксаваць пачатак 17-го, канец 16-го стагоддзя з'яўлення мытных кніг. Гэта кнігі, дзе на мытнях канкрэтна запісвалі, хто, што, куды вязе і што з іх за гэта ўзята, якія льготы ёсць. Гэта традыцыя зафіксавана. У нас тут таксама ёсць чым ганарыцца, часткова ёсць чым ганарыцца. Захавалася віцебская мытная кніга, якая датуецца 1605-1606 годам. Стваралася яна, складалася мясцовым мытнікам Марэцкім. На вялікі жаль, такі... І прозвішча нават захавалася. Ёсць прозвішча, ўсё пратакаліравалася, ўсё было задакументавана. Сур'ёзная сістэма. Не настолькі сур'ёзная, як у Расіі аказалася, таму што некаторыя гісторыкі лічаць, што хутчэй за ўсё практыка вядзення мытных кніг існавала і раней. Але дакументальна пацвердзіць мы не можам. Тыя, якія засталіся ў нас, яны прыкладна датуюцца адным і тым жа перыядам.
У России традыцыя была крыху іншая. У России да дакументаў ставіліся больш паважліва, таму вялі іх у двух варыянтах: у чарнавым і ў белым, так званым, асноўным. А гэта азначае, што больш магчымасці захаваць дакументы. Але гэта ж магло быць больш памылак, калі перапісвалася з аднаго ў другога. А можна было перапісаць яшчэ А можна было па-свойму? перапісаць нешта Ну, іншае. памылкі пракантраляваць можна таксама, супаставіўшы два варыянты, калі захоўваўся адзін і другі варыянт. Ну, тут пытанне, што там можа якраз гэта і больш добры падыход, і ў тым ліку добры для гісторыкаў, таму што калі адна не захавалася, можа другая захаваецца. Вось цяпер проста гартаючы гэтыя кнігі можна у прынцыпе уяўляць, які гандаль вёўся паміж асобнымі рэгіёнамі, паміж з іншымі дзяржавамі, а гэта даволі сур'ёзная схема. Людзі прыязджалі на мытніцу, праходзілі працэдуру шацавання, гэта азначае, іх даглядалі, вызначалі шацаванне. Аглядалі тавар, запісвалі, вызначалі, які памер мыта ён павінен заплаціць, і за гэта давалі квіту. Калі чалавек заплаціў, гэтая квіта, Гэта квітанцыя, квіток, які пацвярджаў тое, што заплачана, і даваў магчымасць далей без выплаты, зноў ж такі, дадатковых мытаў праязджаць па ўсёй тэрыторыі, ледзь не сказаў, Рэспублікі Беларусь, Вялікае княства Літоўскае на той момант. Зараз, Денис Валерьевич, прапаную перапыніцца. Мы ўсё святкуем яшчэ 100годдзе нашага краязнаўчага музея і прапануем разам з намі паглядзець яшчэ адзін унікальны музейны прадмет. История и культура родного края. От каменного и до 21 века. В проекте к столетию областного краеведческого музея «100 сокровищ Витебска». История и культура родного края. От каменного и до 21 века. В проекте к столетию областного краеведческого музея «100 сокровищ Витебска». Вось
такі цудоўны, цікавы музейны прадмет. Мы зноў даведаліся, што такая вось цудоўная табакерка захоўваецца ў нашым музеі. А мы вяртаемся да нашай мытні. Што ж там у нас было яшчэ ўжо бліжэй да нас? Ну, калі мы з музею вяртаемся да мытні, хочацца прыгадаць, што ў віцебскай мытні таксама ёсць добры свой музей, які ствараўся, прычым ужо даўно ствараўся да з'яўлення новага будынку, і там працавалі людзі, адданыя гэтай справе, у тым ліку віцебскі мытнік Іваноў напісаў кнігу пра гісторыю мытні, хаця ў нас даследчыкаў хапае, гэта і гродзенскі даследчык Саяпін, вось віцебскі Іваноў, ёсць Віктор Астрога, прафесійны гісторык з Мінска. Таму публікацыі па гэтай тэме таксама ёсць, і яны пашыраны. Іх можна ў тым ліку знайсці ў віцебскай абласной бібліятэцы. Так што, калі хто жадае, можна прыходзіць і чытаць кнігі таго ж Саяпіна, таго ж Іванова. Больш ужо так грунтоўна паглыбіцца ў гэтую тэму. Больш грунтоўна. Калі звярнуцца назад у Вялікае княства Літоўскае і тую мытную сістэму, трэба заўважыць, што мытні, усе каморы мытныя падпарадкоўваліся напрамую падскарбію земскаму. І рэгулярна яны складалі так званую лічбу, гэта справаздачу. Падскарбій земскі гэта ў сучасным разуменні міністр фінансаў. Гэта сведчыць, куды асноўны даход якраз ішоў. Ён ішоў у дзяржаўную казну. І тут таксама ёсць цікавыя акалічнасці. Вось калісьці яшчэ ў перыяд станаўлення сучаснай мытнай сістэмы Рэспублікі Беларусь існаваў анекдот, што дайце мне ў арэнду 2 метры дзяржаўнай мяжы, і я буду добра жыць. Мы смяяліся ў 90-е гады, але так сталася, што ў Вялікім княстве Літоўскім мытні здавалі ў арэнду. Прычым актыўна здавалі. Правда, з умовай таго, што арандатары не будуць парушаць дзеючае заканадаўства, яны будуць браць толькі тыя мыты, якія існуюць, хаця на іх звычайна скардзіліся. А як вось яны правяралі гэта потым? Ці яны проста чэснае такое слово? Ну, я не думаю, што вельмі ўсё актыўна правяралася. Чаму ўвогуле гэты інстытут з'явіўся? Тут яшчэ таксама адзін нюанс. Звычайна ёсць, давалі на канкрэтны тэрмін. На 3 гады мытні здаваліся ў арэнду. Навошта? Максімум на 3 гады. А таму, што дзяржава была зацікаўлена атрымаць грошы як мага раней. Таму здаваліся на тых умовах, што чалавек, які бярэ мытню ў арэнду, ён плаціць грошы адразу ў дзяржаўны бюджэт, а ўсё астатняе ён зарабляе, а потым мае магчымасць яшчэ і дакладней вяртае свае грошы назад і мае магчымасць на гэтым зарабіць. А хто мог быць арандатарам? Арандатарам мог быць хто заўгодна, але, як паказвае практыка, спачатку гэтым актыўна карысталіся яўрэі. І па сутнасці, калі яўрэйскае насельніцтва тут з'яўляецца, гэта якраз перыяд Вітаўта, многім іх з'яўленне, канешне, было звязана з не вельмі добрым стаўленнем у многіх дзяржавах Еўропы, але Вітаўт быў зацікаўлены, у нас дзяржава заўсёды у замежных інвестыцыях зацікаўлены. Вось ён быў зацікаўлены сюды прывезці людзей з грашыма, якія больш таго актывізуюць мясцовую эканоміку. Нездарма яны спачатку з'яўляюцца ў Брэсце, і якраз тым гарадам, куды спачатку прыехалі яўрэі, паступова надаецца магдебургскае права. Яны пачынаюць жыць у новых эканамічных умовах. Вось яны свабодныя эканамічныя зоны і плюс яшчэ замежныя інвестыцыі. Тое ж самае і з мытнямі. Праўда, праблема была, злоўжывання былі, на гэта рэгулярна скардзіліся. Больш таго, існавалі спробы абмежавання арэнды мытні ў тым ліку. І самае цікавае, хто праводзіў гэтыя рэформы. Адным з найбольш знакавых асоб стаў Абрам Езафовіч. Імя гаворыць само за сабе. Гэта яўрэй, які, праўда, прыняў каталіцтва. Адпаведна, веравызнанне з'яўлялася асноўным пры вызначэнні на той момант нацыянальнасці, таму ён аўтаматычна ўжо не з'яўляўся, не спавядаў іўдаізм і меў шырокія правы ў Вялікім княстве Літоўскім. Больш таго, шырокія правы былі настолькі, што ў 1509 годзе ён становіцца падскарбіем земскім. Ён становіцца міністрам фінансаў Вялікага княства Літоўскага і займае гэту пасаду 10 гадоў. Якраз ён паспяхова ён праводзіць рэформы, і галоўная частка рэформы гэта абмежаванне здачы ў арэнды. Праўда, рэформа не была даведзена да канца, хаця пры ім даходнасць дзяржаўнай казны істотна павялічылася. Таму што ён ведаў, як гэта ўсё працуе. Чалавек з бізнесу прыйшоў. Гэта можна назваць першай спробай такой манаполіі дзяржавы на
з гэтай мытні? Улічваючы Калі ўжо адмаўляюцца ад арэнды? Тут можа не манаполій, тут можа адна са спробаў навядзення парадку Вялікага княстве літоўскім, хаця гэта спроба навядзення парадку ў далейшым все роўна ў бязладдзе ператварылася, таму што гэта будзе добра бачна ў далейшым, якія прычыны распаду Рэчы Паспалітай. Там не толькі агрэсія суседзей, там проста адсутнасць моцнай дзяржавы, моцна цэнтралізаванага апарату, а галоўнае, што дзяржава сама сабе не магла забяспечыць, пра што гаварыць. Хаця вось гэтыя спробы прадпрымаліся, але яны не былі даведзены да канца. Другая спроба прадпрымалася ўжо жонкай Жыгімонта Старога, Боннай Сфорцай, вядомай каралевай, тым больш славутага італьянскага роду. Жанчына, якая шмат чаго спрабавала рабіць, і мытні ў Вялікім княстве літоўскім яна падкантралявала таксама сябе. Дарэчы, гэта тая жанчына, з якой, напрыклад, звязваюць першыя спробы правядзення меліярацыі на Палессі. У сваіх маёнтках яна ўжо агракультуру павышала за кошт гэтага, таму такая рэфарматарша своеасаблівая для свайго перыяду. Яна змагалася з тым жа, з арэндай і в першую чаргу з яўрэйскім капіталам у арэндзе, таму што людзі былі ушлыя у свой час, нездарма яны ўсё ж такі гандлем актыўна якраз і займаліся, таму гэта проста дадатковы механізм у рукі, каб можна вывесці той капітал, якім чынам? Вывесці, зарабіць можна было больш. Тут іншыя механізмы. Проста перабіць. Самае цікавае, што дабіліся. Мытні перадалі ў рукі надзейным шляхціцам, якія падкантрольнай дзяржаве і гарадам. Але самае дзіўнае, што шляхта дабілася вяртання ўсяго назад. Навошта? Таму што, магчыма, мясцовая шляхта была зацікаўлена ў тым, каб парадку ў гэтай сістэме не было. У выніку маем, што маем. Наконт мыт і сістэме мыт, якія існавалі. Існавала мыта старажытная, мыта новая, мыта падвышаная. Гэта азначала, што рэгулярна вводзіліся якія-небудзь новыя пошліны. Мыта старое гэта тое, што яшчэ было, хутчэй за ўсё, уведзена першымі князямі, якія вырашылі рэгуляваць гэтую сферу. Хто канкрэтна, мы сказаць не можам. Мы можам толькі так, і зноў ж такі рабіць гіпотэзы, пачынаючы там ад Вітаўта. Тым не менш, наконт абмежавання у статутах Вялікага княства літоўскага ўводзіцца абмежаванне на права ўвядзення новага мыта. Больш таго, у статуце 1529 года за уводзіны новых мытаў у межах княства санкцыі за гэтае парушэнне ў адносінах да шляхты было канфіскацыя маёнтка. Гэта азначала даволі сур'ёзныя санкцыі для непасрэдна шляхціца на той момант. Тым не менш... Па сутнасці, калі пазбаўляешся маёнтку, то пазбаўляешся ўсяго. Асноўны спосаб прыбытку на той момант зыходзіць. Вельмі цікавы аспект гэта падатковыя ільготы, мытныя ільготы, якімі карысталася шляхта. Тут таксама даволі шырокі спектр. Ільготамі, в прынцыпе, карысталася не толькі шляхта. Прагадаем, што жыхары Полацка і Віцебска маглі даволі актыўна гандляваць. Праўда, ёсць агаворка, на што мы звярталі ўвагу, разглядаючы магдыбургскае права. Жыхарамі лічыліся толькі жыхары той часткі горада, якая падпарадкоўвалася і жыла па магдыбургскаму праву. А плюс яшчэ былі феадальныя ўладанні, была царква. Ільготамі карысталіся як царква, так і феадалы таксама. Проста іх ільготы адрозніваліся. Больш таго, ільготы маглі быць імянныя, персанальныя. Безмытны ліст, які даваўся канкрэтнаму чалавеку на гандаль якім-небудзь таварам, за штосьці. Магчыма, ён садзейнічаў развіццю дзяржавы ці дапамог там самому вялікаму князю. Былі, у прынцыпе, абмежаванні, але у статуце 29 года, 1529 года яшчэ ні пра якія льготы не гаворыцца. Першыя льготы з'яўляюцца ў 50-х гадах 16 стагоддзя. Перыяд, які звычайна называюць росквітам Вялікага княства літоўскага, але вось гэтага росквіта пачынаецца і пэўны заняпад. Спачатку мясцовыя шляхце дазваляюць без перашкод вывозіць лес. Усе прадукты лесу і прадукты, якія выраблены на сваёй зямлі. Пры гэтым
як звычайна зараз, калі ты вязеш свой тавар, напрыклад, гандлюеш там ягадамі хай на вуліцы, трэба пацвердзіць, што ў цябе гэта ёсць. Што прыйсці ў сельсавет і пацвердзіць, вось у мяне ёсць там уладанне. У Вялікім княстве літоўскім было ўсё прасцей. Трэба было на мяжы задэклараваць, што гэта тваё. Што гэта маё, а як даказаць? А даказваць не трэба, Просто проста маё. задэклараваць. Хто Прыязджае першы, шляхціц, хто першы, то... Ці чалавек, не хто першы, хто адзін, просто сказаць, Хто першы задэклараваў, да таго і галоўнае не маёмасць. прызнацца, што гэта не маё. А астатняе ўсё вельмі проста. Таму зразумела, што такі механізм дае вельмі шырокія магчымасці для злоўжывання. Больш таго, злоўжыванне ў далейшым толькі пашыраецца. Ужо у статутах 66 і 88 гадоў для шляхты даецца права не толькі вывозіць тавары са сваіх уладанняў, але для ўласных патрэб прывозіць тавары за мяжы, не плоцячы пры гэтым мытныя зборы. Ну, таму сітуацыя, зноў ж такі, што для ўласнай патрэбы як можна пацвердзіць? Дэклараванне. Вязу 100 вазоў спецый для сваёй патрэбы. Ну, гэта вельмі багаты чалавек. Усе вельмі добра разумеюць, улічваючы, што спецыі на той час каштавалі вельмі дорага, але тым не менш, вось вам проста прыклад. Пытанне, чаму Вялікае княства так дрэнна жыло і чаму не магло наняць добрае войска. Вось яна схема. Такая схема, яна проста разбурала дзяржаву. Адсутнасць сістэмы збору плацяжоў, мытных плацяжоў, тых, якія пайдуць на ўтрыманне моцнай дзяржавы, моцнага апарату. Таму гэта адна з прычын заняпаду. Плюс трэба яшчэ ўлічваць, што былі шматлікія спробы аб'ехаць мытныя пасты. Ну, акрамя гэтага, дарэчы, здымаліся іншыя, не толькі мытная пошліна, здымаліся пошліны за найбольш каштоўныя тавары, каштоўнымі лічылася тая ж соль. Пад вялікім кантролем знаходзіўся дакладней гандаль спіртным, таму асобна існавала нават карчомная стража. Тыя спецыялізаваныя структуры, якія кантралявалі дзейнасць корчм. Плюс асобна існавалі падаткі на гандаль тым же лесам, дарэчы, гэта не толькі мыта, там і ванчосная. Ванчос гэта, напрыклад, слова перыядычна сустракаецца, гэта дубовы брус для караблебудавання. Таму што наш рэгіён рэгулярна штосьці пастаўляў. Асабліва вось драўніну на караблебудаванне ў Балтыку. Ну, не здарма, проста ў якасці прыкладу, ўжо праходзячы перыяд, вёска Бабінавіч, Лёзінскі раён. На геральдычнай выяве 2 мачты. Не таму, што там праз возера, на возеры можна на караблі плаваць, таму што лясы, якія знаходзіліся побач з Бабінавічамі, актыўна выразаліся, актыўна экспарцірваліся за мяжу, в першую чаргу, пра Балтыку. Ну, не в першую чаргу, гэта асноўна. Праз рэкі, праз Лучосу, праз Дзівіну, ўсё гэта сплаўлялася туды. Таму падобныя ільготы казалі пра тое, што сістэма з аднаго боку была вельмі развіта, а з другога боку штосьці трэба было рабіць, таму што Вялікае княства Літоўскае нават у складзе канфедэратыўнай Рэчы Паспалітай паступова кацілася да свайго заняпаду. У тым ліку штосьці трэба было рабіць у гэтай мытнай справе. І гэта спроба прадпрымаецца апошнім каралём Рэчы Паспалітай Станіславам Аўгустам Панятоўскім, які з самага моманту свайго прыходу спрабуе правесці эканамічныя рэформы. Прычым рэформы даволі дасканалыя. Галоўнае, што першая рэформа — гэта ўвядзенне генеральнай пошліны. Не ранейшая сістэма мытаў, а цяпер ужо канкрэтна 8% для жыхароў Вялікага княства Літоўскае, 12% для замежнікаў. На ўсе тавары, пры гэтым усе льготы адмяняюцца. Вось тое, чым карысталіся раней, гэта адмянялася. Таму ён і стаў апошнім князем, так? Пытанне ў тым, што гэтая рэформа праіснавала недоўга. Усё ж такі шляхта спачатку змагла дабіцца ліквідацыі ўсіх напрацовак 60-х гадоў, хаця напрацоўкі былі добрыя. Но галоўнае, змяняецца структура
кіравання усёй сістэмы ўзымання мытных плацяжоў уводзіцца нават батальён мытнай стражы, які дыслакаваўся ў Гродна. А гэта азначае, што на той момант можна такі як падатковая, не падатковая паліцыя, як тут правільна сказаць, але ўжо ваенізаваная структура, якая ў выпадку асобная ваенізаваная структура, якая магла дапамагчы ў выпадку, калі не вырашаюцца пытанні з выплатай абавязковых мытных. Дапамагчы ўжо так сур'ёзна, са зброяй. Сілавы варыянт. Ну, правда, сілавы варыянт усё роўна не вельмі працаваў, гандаль, кантрабанда працвітала. А што вось кантрабандысты, што яны, скажам, вось цягалі тут? Яны аб'язджалі проста мытныя пасты, і прыклад, аршанская мытніца была пустая, затое праз Раманаў у Смаленск актыўна траплялі многія тавары з Вялікага княства Літоўскага. І гэта было нармальным, калі Смаленск ужо знаходзіўся ў складзе Расіі, там таварамі з ВКЛ было забіта, а праз аршанскую мытню гэта не праходзіла. Нікае пытанне як. Калі з кантрабандай працавалі, кантрабандыстаў лавілі, але за кантрабанду ім першую чаргу яны павінны былі заплаціць двайны кошт тавара. Дарэчы, значную частку ад гэтага атрымоўвалі самі мытнікі. Калі яны затрымалі, яны былі кантрабандыстаў. Яны былі матэрыяльна зацікаўлены ў тым, каб затрымаць. Ну, правда, гэта і для злоўжывання дае магчымасць. Можна рэгулярна тых, хто прыязджае, затрымліваць. Гэта ж былі розныя тавары, усе тыя ж самыя. Гэта ж не сігареты, не бензін, а ўсё тое, што і так прадавалася. Спецыі тыя ж самыя. Ну, патокі ішлі, тавары былі характэрныя для таго часу, але ўсё роўна, як вынік, той жа гандаль спіртным, ён звычайна і гэта было распаўсюджана на той момант, но нездарма з'яўляецца асобная спецыялізаваная структура, якая гэтым займалася. Дарэчы, наконт гандлю лесам увогуле прадпрымалася спроба нават увядзення дзяржаўнай манаполіі да таго, як даць шляхце льготы. Але гэта не спрацавала, дзяржава грошы ад гэтага не атрымала, у выніку прымаецца рашэнне. Вось якраз таго часу і на ільготных умовах шляхта пачынае вывозіць беларускія лясы, чым яна актыўна карысталася. Наконт далейшага, на што варта звярнуць увагу яшчэ, дарэчы, існавала практыка, калі беларускім гарадам даваліся ільготы, прычым даваліся яны не толькі таму, што яны там мелі магдыбургскае права, асабліва пасля войнаў, дзеля таго, каб жыхары горада былі зацікаўлены ў вяртанні ў горад, у аднаўленні гэтых гарадоў, яны вельмі часта вызваляліся ад выплат любых падаткаў, любых плацяжоў, у тым ліку мытных. Гэта прапісвалася ў канкрэтных граматах, у канкрэтным населеным пунктам. Гэта такі своеасаблівы штуршок для актывізацыі і развіцця, таму што войны, на вялікі жаль, часам былі вельмі крывавыя. І населеныя пункты трэба было аднаўляць. Рэчы Паспалітай не стала. Віцебск адным з першых апынуўся ў складзе расійскай імперыі, таму у нас пачаўся новы этап развіцця мытнай справы. Ўжо тыя рэформы, якія праводзіліся ў далейшым Станіславам Аўгустам Панятоўскім, у тым ліку апошнія гады існавання Рэчы Паспалітай асабліва нас не датычыліся, ні Віцебска, ні Полацка, таму туды мы не палезем. Што датычыцца Расіі і знаходжання ў складзе расійскай імперыі, зноў ж такі, перыяд мытны для нас не такі працяглы быў, таму што спачатку першы падзел, потым другі, потым трэці, а потым 812 год, і ўвогуле даволі шырокія землі, і мытня, мы забываем пра мытню, таму што мытні ўнутры расійскай імперыі не існавала. Вось паміж каронай польскай і Вялікім княствам літоўскім яна доўга існавала, а тут дзяржава была больш цэнтралізавана, і зразумела, што сістэма там змяняецца. Калі Віцебск увайшоў у склад расійскай імперыі, дзейнічаў расійскі мытны тарыф 1766 года, якім вызначаліся даволі высокія памеры мытных плацяжоў ад 12 до 30% на розныя тавары. У тым ліку дзейнічала свая структура, мытная пагранічная стража, мытныя аб'ездчыкі,
і пагранічныя назіральнікі. Яны былі сканцэнтраваны ўздоўж усёй мяжы, і гэта азначае, што Расія ўводзіць сваю сістэму, але яшчэ раз падкрэсліваю, праіснавала гэта сістэма недоўга. Хаця пэўны час у нас праз гарады праходзіла мяжа, той же Талачин прыгадаць, калі горад падзелены, ці Полацк падзелены дзвяное на дзве часткі. Таму вось гэты часовы статус знаходжання ў розных месцах ён існаваў. Ну, а далейшым ужо другі час, 20-е стагоддзя, я думаю, што там увогуле асобная размова патрэбна. А у нас уже і часу няма, на жаль. Я думаю, што гэта такая добрая нагода будзе яшчэ сустрэцца і ўжо 20-е, можа 21-е закрануць, можа запрасіць каго-небудзь з сучасных у нас мытнікаў, каб распавялі нам нешта цікавае. Дзякуй, Дзяніс, за размову, зноў за цікавыя звесткі і факты. Курсы будуць працягвацца далей, а зараз паглядзім Сашу Каренмана, хто патрапіў да яго ў тэлек, можа ён таксама дзе-небудзь каля мытні на мытню прасачыўся. Паглядзім, дзе ён, мы не ведаем. Всем привет, это «Попади в телек», меня зовут Саша Каренман. На дворе ноябрь, снежок, а именно в ноябре Александр Сергеевич Пушкин написал свое самое известное стихотворение. «Ты помнишь, няня, как ноябрьским снежком?» На самом деле не было такого стихотворения, но мы предложим людям его продолжить. Погнали! Сегодня 15 ноября великий поэт Александр Сергеевич Пушкин написал стихотворение, самое известное свое. Знаете, какое у него самое известное стихотворение? «Ты помнишь, няня, как ноябрьским снежком?» Знаете такое? Ну, наизусть я его не знаю. Но... Такого нет, я вас обманул. Мальчики. Хорошо. Ну, Пушкина мы знаем. Мы сегодня говорим о поэзии, просто сегодня ноябрь, именно в этот месяц Александр Сергеевич Пушкин однажды написал свое самое известное стихотворение. «Ты помнишь, няня, как ноябрьским снежком?» И вот мы пытаемся проверить, продолжит ли прохожие это стихотворение. Вы помните? «Ты помнишь, няня, как ноябрьским снежком?» Не помню, честно. Не помню. Нет. Ну так там и было так. «Ты помнишь, няня, как ноябрьским снежком?» А он отвечает: «Не помню, Саша. Я гуляла...» Вечерком. Правильно. Слушайте, но в Туркменистане знают Александра Сергеевича Пушкина? Да. Вы помните хоть одно его стихотворение? Я просто сейчас начну, попробуйте продолжить. «Ты помнишь, няня, как ноябрьским снежком?» Не помню. Корову мы доили с молоком. С молоком, правильно. Хорошего дня. Спасибо. Вы знаете такого поэта, как Александр Сергеевич Пушкин? Конечно. Но сегодня все вспоминаем его самое известное стихотворение. Нужно продолжить. «Ты помнишь, няня, как ноябрьским снежком?» Я не помню. Ну как? Ну, это же... честно. «Ты помнишь, няня, как ноябрьским снежком с тобою мы гуляли...» Под лужком. Правильно, правильно. Мы сегодня говорим о стихотворениях Александра Сергеевича Пушкина. Вы знаете такого? Да, знаю. Помните его самое известное стихотворение, вот это про ноябрь? «Ты помнишь, няня, как ноябрьским снежком...» Нет. Как нет? Ну такое же было у него. «С тобою мы гуляли...» Как дальше? Не было такого стихотворения? Проверка, вот давайте. Проверка, было или не было? Я не помню. Потому что его... Не было. Не было, не сомневайтесь. Вы на кого учитесь? Социальный педагог. Ну вы же в курсе про то, что сейчас ноябрь, и именно в ноябре великий поэт Александр Сергеевич Пушкин написал свое самое известное стихотворение. Мы хотим просто, чтобы вы продолжили, его все знают. Давайте попробуем. «Ты помнишь, няня, как ноябрьским снежком Извините, я не знаю. Я помню дальше, по-моему, с тобою мы гуляли...» Я не знаю. Вот вы же в курсе про великого русского поэта Александра Сергеевича Пушкина. Говорят, он в ноябре написал замечательное стихотворение, его все должны знать. «Ты помнишь, няня, как ноябрьским снежком...» Вы помните, что там было дальше? И вот не помню. А потому что нету такого стихотворения. Вы в каком классе? В пятом. Вот, в 5 классе как раз проходят эту тему. Да. Стихотворение такое. «Ты помнишь, няня, как ноябрьским снежком...» Что было дальше? «С тобою мы гуляли...» С тобой? С тобой мы гуляли с тобой? Ты помнишь, няня, как ноябрьским снежком с тобой мы гуляли с тобой? Как ты думаешь, Пушкин написал? Зимой. С тобой мы гуляли зимой. Нет, ребят. Ты помнишь, няня, как ноябрьским снежком мы с Каренманом попадали в телек вечерком? На сегодня все. Не шутите со мной. Пока.
вось, Сяржук, мне падаецца, што калі Саша Карэнман працаваў бы у мытні, Мгм. меў бы такі ж самы поспех. Ніхто міма не праходзіць, усіх запыняе. Я думаю, што проста чарга была б неверагодна, і гэта быў бы рэкорд нейкі на гэты мытні, калі б там Карэнман працаваў. Ну, дзякуй Богу, што Карэнман працуе у нас на студыі, а не на мытні. А зараз у нашай студыі узорны калектыў народнага танца «Задорынкі». Сустракайце. Нясумнага вечара і пакуль. Пакуль.